Толькі па афіцыйных звестках у лагеры Малы Тростянец загінула больш за 206 тысяч чалавек. Сёння гісторыкі кажуць, што лічба можа быць удвая большай. У Тростянец прывозілі мірных жыхароў, военнапалонных з Беларусі, Польшчы, Аўстрыі, Чэхіі, Германіі. У лагер былі дэпартаваны больш за 22 тысячы яўрэяў. Як запавет нашчадкам, каб памяталі, у Брэсце адкрылася беларуска-нямецкая выстава «Лагер смерти Тростянец. Гісторыя и память». До этого эти материалы представлялись в основном в каких-то локальных экспозициях. То есть Чехия делала о своих жертвах, то есть о чешских евреев, которые были депортированы и уничтожены близ Минска в Малом Тростянце. В Германии были какие-то небольшие экспозиции. Впервые мы вместе, то есть историки 4 стран, собрались, чтобы сделать общую выставку, где бы было представлено память об этом месте во всех странах и также жертвы, которые были вывезены и уничтожены в Малом Тростянце со всех этих стран. Выстава – гэта плённая работа гісторыкаў 4 краін – Беларусі, Германии, Чехии и Польши. Аповед аб лёсах, жыццях загінуўшых, гістарычныя дакументы, архіўныя кадры здымкі нямецкіх салдат камісіі па раскрыцці ваенных злачынстваў. Усяго ў экспазіцыі больш за 100 фотаздымкаў. Частка з іх малавядома і экспануецца ўпершыню. Тростянец – это один из тех лагерей, который символизирует всем нам ужасы, трагедию Великой Отечественной войны, трагедию Второй мировой войны, когда сотни тысяч были уничтожены ни в чем не повинных людей. На адкрыцці выставы прысутнічаў і пасол Федэратыўнай Рэспублікі Германія Петр Детмар. Па дарозе ў Брэст кіраўнік дыпмісіі наведаў урочышча Бронная гара ў Івацевскім раёне. Месца, дзе 75 гадоў таму было расстраляна брэсцкае гетта. Праехаць міма Броннай гары было зусім немагчыма, таму што гэта месца, дзе былі здзейснены жудасныя злачынствы супраць людзей. І акрамя таго, Бронная гара ў нямецкай гістарыяграфіі і ва ўсведамленні падзей Другой сусветнай вайны мала каму вядомая. Тым больш важна пабываць там асабіста. Нам вельмі пашанцавала. Мясцовая настаўніца, кіраўнік пошукавага гуртка, падрабязна расказала о падзеях, якія там мелі месца 75 гадоў таму. Мы склалі вянок і правялі хвіліну маўчання. 8 лістапада мінулага года падобная экспазіцыя была адкрыта ў Гамбургу. Там з Ганноверскага вакзала 8 лістапада 1941 года адправіўся першы цягнік з заходнееўрапейскімі яўрэямі, ахвярамі лагера смерці Тростянец. Пасля выстава была прадстаўлена ў іншых нямецкіх гарадах. У Беларусі яе ўбачылі жыхары Мінска, Маладзечна і Гродна. Выстава ў Брэсце працягнецца да 17 снежня.